Беларускія народныя казкі. Кісель. Ажаніўся адзін хлопец і ўзяў сябе жонку з далёкай вёскі. Пажыў ён трохі з маладою жонкаю ды паехаў у госці да цёшчы. Цёшча прыняла зяця як трэба, напаіла і накарміла усякімі стравамі, а на закуску паставіла кісель з цукарам. Зяцю ўсё спадабалася, а найбольш кісель. Ніколі такой стравы ён яшчэ не еў. У іх вёсцы ніхто кісялю не варыў. «Што гэта, маці, за кулеш такі смачны ў цябе?» – пытаецца зяць у цёшчы. «Гэта не кулеш, зяцёк, а кісель», – кажа цёшча. «А ці ўмееш, моя паразка, яго варыць?» «Дзіва што, скажы ёй толькі, і яна наварыць». Паехаў зяць да хаты, а каб не забыцца, як завецца гэты смачны кулеш, усё бубніў сабе пад нос: «Кісель, кісель». Па дарозе сустрэў чалавека. Той даў яму добры дзень, хлопец адказаў і адразу забыўся, як завецца кісель. Вярнуўся да цёшчы. «Забыўся?» – кажа, «як зваць твой смачны кулеш?» «Кісель, зацюхіна, кісель». «Дай мне яго, маці, лепш на паказ з сабою, а то я зноў забудуся». Цёшча ўзяла кубачак і наліла ў яго крыху кісялю. Узяў зяць той кубачак у правую руку і паехаў. Цяпер яму ўжо не было патрэбы бубніць сабе пад нос: «Кісель, кісель». «Вось, – думае зяць, – пакажу жонцы кубачак з гэтым куляшом, яна і здагадаецца, што трэба наварыць». Тым часам едзе насустрач пан у брычцы. Убачыў яго хлопец і падняў па прывычцы руку, каб зняць шапку, а кісель з кубка плюх і выліўся, ды не ў воз, а за воз, у лужыну. «А каб цябе ліха, панок!» – вылаяўся са злосці хлопец. «Праз цябе такую дарагую рэч упусціў». Саскочыў ён з воза і давай боўтацца ў лужыне, кісель шукаць. Пан спыніўся і пытаецца: «Што ты, мужик, згубіў тут?» «Кажу ж табе, дужа дарагую рэч», – адказаў засмучаны хлопец. Пан таксама злез з брычкі ды пачаў у лужыне плюхацца. «Калі знайду, – думае, – гэтую дарагую рэч, то трасцу аддам мужику». Плюхаліся яны, плюхаліся ў бруднай лужыне, але нічога не знайшлі. Разгнуў пан спіну і кажа: «А нех цябе д'яблы возьмуць, змясілі толькі дарэмна граць на кісель». Тут хлопец як падскочыць: «Дзякуй, паночку, кісель, кісель!» А сам хутчэй на воз ды па кані. «Вар'ят нейкі», – падумаў пан і паехаў сваёю дарогаю. Прымчаўся хлопец да хаты і да жонкі: «Умееш кісель варыць?» «Чаму ж не? То хутчэй вары, а то я зноў забудуся, як ён завецца». І казка на гэтым скончылася. Мараль кожны знойдзе сам, але я лічу, што мараль у тым, што перад тым, як абіраць сабе спадарожніка жыцця, трэба праверыць яго кемлівасць. Ведаеце, у Беларусі, калі не памыляюсь, магу і памыліцца, бо бачыў статыстыку даволі даўно, дзесьці трэціна шлюбаў, яна цягам 5 год развальваецца. Таму трэба заўсёды спадарожніка жыцця, калі абіраеце, правяраць на кемлівасць. Інакш будзе дрэнна.